Простыя словы, простыя рэчы, на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прыцемкам сінім, зімовай парою, у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім, у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Дабранач, паненкі, дабранач, панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Па-па! Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Ну вот зараз усе міжволі падпяваюць некаторыя людзі. Давайце зробім такі сапраўдны беларускі інтэрактыў. Песня простая, хто першы раз яе чуе, ён ужо вывучыў практычна рэфрэн, я спадзяюся. А вы свой репертуар, як 50 год тому назад. Ясна, ну Павел, ну Тлумачыць не я ж заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі. Ну, давайце, вы ўсе ведаеце, што рабіць, карацей. Так, карацей так. Тры словы ў рэфрэне, простыя словы, простыя рэчы. Давайце паспрабуем, пратэстуем ваша веданне гэтай тэмы, гэтага рэфрэну і вашу здольнасць наогул згуртавацца і праспяваць на беларускай мове гэтыя простыя словы і простыя, адпаведна, рэчы. Раз, два, тры. Класна, класна. Лявон, чакайце, по-моему, они поют толстое слово. Я там чуў, я. Не, Паша, ну толькі адзін чалавек там едзе. Не. Респект, респект. Насамрэч, яны спяваюць выдатна. Выдатна. Але выдатна, але вельмі ціха. Мікрофону няма. А мы ж мусім як у нармальнай кірсе ў пратэстанцкім храме спяваць, так ведаеце. Як проста заходзіцца ў экстазе, мы Не, Лявон, гэта калі ёсць супраць чаго пратэставаць, дзе можна, ну, такое ў пратэстанцкім храме. Нам жа няма. А што вы, Паша, супраць мяне пратэстуеце тут? Давай. Зараз я запою. Парушэнне субардынацыі не Добра. Давайце яшчэ раз, ну, трэба ўсё ж такі ўзяць волю ў кулак, паказаць, што Хто там ідзе, куды ідзе, ну і ўсё такое. Раз, два, тры. Ось зараз класна, класна. Не, стоп, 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 стоп. Апладысменты потым будуць пляскі, цуладкі. Зараз вось гэты градус мы не павінны ўраніць, павінны вытрымаць до конца песні. Мы да вас пад'яднаемся і убачыце, будзе супер, лепей, чым у, як это сказать, у такім касцёле мурынскім. Мурын — гэта на беларускай мове Чорны чалавек. Чорны чалавек. Я таксама не зразумеў гэтага жарту, по-моему, гэта нейкі намёк, што вы супраць чорных маеце? Я нічога, нармальна, наадварот кажу, каб наблізіліся да іх у еднасці. Ну, конечно, лепей з чорнымі, чым без чорных. Безумоўна. Клас, давайте. Лепей з кімсьці, чым без кагось. А хаця ёсць розныя ёсць рэчы, безумоўна. Простыя, не простыя, і геапалітычныя, і розныя. Але мы працягваем. Карацей, вы вот узгадайце, як вы спявалі апошнім разам, і на гэтай самай высокай ноце, высокім палёце духу працягнем з вамі разам. Раз, два, тры. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, Простыя словы, простыя рэчы, простыя рэчы, простыя словы, простыя словы, простыя рэчы, простыя рэчы, простыя.